Я дасылаю вам свае самыя шчырыя вітанні. Самы час далучацца да нашай каманды, каб распачаць чарговае падарожжа. Для таго, каб карціна мінуўшчыны была цэласнай, варта ашчадна захоўваць кожны яе элемент. Менавіта таму мы не спыняем руху ў часе і прасторы. Разам выпраўляемся ў фальклорную экспедыцыю нумар 390. Рушым наперад у мінулае Магілёўшчыны. Ой, што є в лузі на дубочку, там сядзела два галубочкі. Ха-ха. Ой, яны сядзелі, не пілі, не елі, падняліся, ў гору паляцелі. Ха-ха. Ой, яны ляцелі борам даліною, гаварылі самі між сабою. Ха-ха. Наш маршрут пролягае з цэнтра на ўсход. Гэтым разам пакідаем за плячыма 279 кіламетраў, каб дабрацца да Васькавічаў Слаўгарадскага раёна. Сюды нас запрасілі на хрэсьбіны, і мы з удзячнасцю прынялі запрашэнне. Да таго ж я абяцаю распавесці сякія такія звесткі пра мінулае паселішча. Але найперш нам варта зазірнуць у студыю гуказапісу. Там ужо гатовыя распачаць працэс трансфармацыі народнай песні кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Вікторыя Алешка. Віка Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх тых, хто зараз па той бок экрану. Кажуць, што ў чалавека ўсё павінна быць цудоўным. А калі гэты чалавек прыгожая спявачка, напэўна, гэты дасканалы чалавек. Зараз даведаемся. Таксама традыцыйна не толькі паслухаем, але і ўбачым. Вика, добро пожаловать на программу «Наперад у мінулае». Спасибо. Как ты себя чувствуешь в эти дни? Нормально. Я, слава богу, жива-здорова. Мои тоже все родные живы-здоровы. Так что чего и всем желаю. Это очень актуально сегодня. Отлично. С этим настроением мы начинаем сегодня нашу работу. Ты уже послушала песню, которую мы с тобой сегодня будем петь. Что ты можешь сказать? Твоя ли эта песня? Подходит ли тебе этот материал? Песня очень такая интересная, как всегда в наших традициях, в традициях белорусской народной песни. И, конечно же, мне всегда интересны такие вот коллаборации, когда современная аранжировка и белорусская народная песня. Поэтому, конечно же, буду что-то стараться сделать такое необычное. Вікторыя Алешка — заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь, уладальніца медаля Францыска Скарыны, працавала салісткай студыі Васіля Раінчыка «Верасы», артысткай маладзёжнага тэатра эстрады. У 2007 годзе распачала сольную кар'еру. Добры дзень у вашу хату. Дзень добры. Як у сенечках музыкі граюць, як у хатачцы хрэсьбіна гуляюць. Дай Божа, каб наша Вольгачка не хварэла і гарэлачкі нам не жалела. Добры дзень, паважаныя гаспадары, у хату вашу прыгожую, а нас, гасцям, гожую. Добрый день, бабулечка наша. Добры дзень, бабулечка, красулечка. Ой, даражэнькія мае, ой, міленькія, хадзіла я, блукала, ды ўсё ўнука шукала. Дарога мяне па свеце вяла, ды ў вашу хату правяла. Дык дакументы свае пакажы. Конечно, трымаю дакумент. А самый галоўны дакумент у мяне — гэта бабіна каша. Ну, яе, конечно, я поставлю на кут. Добра, добра, бабулечка, красунечка. Тады пусцім вас да нас пераначаваць. Ой, гэта ж, напэўна, кумы да нас прыехалі. Дзень добры, паважаныя кумы. Добры дзень, даражэнькія! Прыміце, калі ласка, хлеб, соль. Шчасце і багацце ў наш дом! Калі ласка, забірайце. Бяром народжанага, а прынясём хрышчонага. У добры шлях. Благаславі, Божа. Дождж ідзе, дождж ідзе, а лісточак вішня. Хлопец дзяўчыну заве, каб дзяўчына выйшла. Хлопец дзяўчыну заве, каб дзяўчына выйшла. А мы з вамі паглыбляемся ў міфічную мінуўшчыну вёскі Васькавічы, што непадалёк ад раённага цэнтра Слаўгарад. Дык вось, распавядаюць тут людзі такую легенду, быццам некалі жыў у гэтых мясцінах Васіль, і быў ён гультаяваты і надта сквапны. Усё, што дзе кепска ляжала, ён цягнуў сабе. Ні жонцы, ні дзецям, а нічога не даваў, таму ўвесь час яны галадалі. Калі жонка памерла, раззлаваліся сяляне ды выгналі яго з вёскі на хутар. Але Васілю гэта розуму не дадало. Ён па-ранейшаму не цураўся красці ды пры гэтым крычаў: «Гэта Васькава, гэта Васькава». Вось адгэтуль быццам і пайшла назва вёскі Васькавіч. Ой, хоць выйду, хоць не выйду, словам запытаю. Ці багата, мой міленькі, праца дзён ты маеш? Ці багата, мой міленькі, праца дзён ты маеш? Дзень добры вам, госцікі паважаныя. Дазвольце зайсці ў вашу хату. Дазваляем. Добры дзень. Прыміце ад нас нашы падарункі. Дзякую. Няхай ваш сыночак расце здаровы і шчаслівы. Дзякую. Шчасцейка ў вашу хату. А вось і мы, даражэнькія. Трымайце, сыночка. Бяром намі народжанае, вамі хрышчонае. Нам на пацеху, а на гора уцеху. Што ж, давайце спынім рух у часе і прасторы, зробім прыпынак у мінскай студыі. Што тычыцца хрэсьбінаў, то, як вы разумееце, тут роля родных бацькі і маці была другаснай, а галоўнымі дзеючымі асобамі станавіліся кум і кума, так бы мовіць, духоўныя бацькі дзіцяці. Яны везлі немаўля ў храм. Вельмі добрым знакам лічылася, калі ў гэты дзень ішоў снег ці дождж. У нас жа добрая прыкмета, калі не сціхае музыка ў студыі гуказапісу. Гэта азначае, што працэс адраджэння народнай песні не спыніць. Так што паназіраем за творчымі сувязямі паміж кампазітарам Сяргеем Сухамліным і заслужанай артысткай Рэспублікі Беларусь Вікторыяй Алешка. Ой, што я в лузе, Ой, што у лузе на дубочку там сядзелі, ой, два галубочкі. Вика, отлично, мы вступление с тобой записали, это мы определились, будет припев. Вот. И первый куплет, мне кажется, тоже достаточно удачным получился. Но вот мне кажется, что-то не хватает тут. Как ты думаешь? Ты знаешь, что нужны бэки. И мне кажется, что было бы неплохо, если бы эти бэки пропел ты. Ага, хорошо. Хорошо, давай тогда я сейчас пропою здесь бэки. Мы с тобой продолжим. А прежде чем мы продолжим, я бы хотел тебя спросить. Вот сейчас у артистов появилось много времени. Ты что-то делаешь, у тебя что-то появляется. Я представила премьеру песни, называется она «Заклинаю». Написали ее Евгений Чалышев и Олег Жуков. Я новых песен пока не ищу, потому что нужно будет и эту достойно представить. Что говорить артисту о своих планах? Мы хотим работать, мы хотим выступать для нашей любимой публики. Хорошо, счастливой судьбы вашей песне желаем. Спасибо. А мы продолжаем записывать нашу. Пишем второй куплет. Ой, кум да кумы заліцаўся, трудадней прыпісаць абяцаўся. Ой, ты, кумочка, гляди, на работу не ходи, справку дам тебе о том, что страдаешь животом. Вось яно як, истинно так. Хрысця галочка кукыль, подняла спадніцай пыль, через поле и лясок, сюда кумушку ты скок. Вось яно як, истинно так. Баба, а дзе гэта твоя каша, а? Ой, не знаю, я яе варыла, я яе прынесла, на чырвоны кут поставила. А дзе ж она делася, дед? Ой, добрый день у вашу хату. Добрый день. Гэтую кашу шукаеш, баба? Ой, ну хустка моя. Ну, А можно так. я яе пощупать? Ой, не мое. Горшок не мой, наверное. А Поглядите, показать? люди, Покажите нам. Ой, гляньте, вот это Даже голубей не облупила, во! Іду шукаць. Иди Як шукай, він дід каждый. товкає, що Где толк? Зусім, мы ж разам з бабуляй і дзедам. Якая каша у нас? Как была, так і не шукалі. Як? Я же яе принесла, на чырвоны кут поставила. Ой, гляньте, яшчэ зноў к нам ідзе, а? А ось Кашу каша. несе. Можа, гэта твоя каша, Кошечек. баба? Ой, не, сразу кажу, это не моя каша. Людцы Это ж добрыя, гляньте! Певник! Это ж певень! Ой! Ой, жывы! Гляньте вы! Да які прыгожы! Ой, які прыгожы! Это может, дедова курица? Это твоя каша? Конечно, нет, Саманта. Це бабина каша. Ну, прошу, третьим разом, добрым часом, принеси, дед, иди за цыганкой. Может, ты кашу быстрее знойдешь. Мой муж, работехонький, мой муж, работехонький, работал, работал, работехонький, работал, работал, работехонький, поехал муж, да и в лес по дрова, поехал муж, да и в лес по дрова, позабыл, позабыл, позабыл топор, позабыл, позабыл, позабыл топор. Што ж, давайте працягнем знаёмства з падзеямі, што адбываліся ў мінуўшчыне цяперашняй вёскі Васькавічы Слаўгарадскага раёна. Дык вось, тут непадалёк, на правым беразе ракі Пясчанка, ва ўрочышчы Гарадок, захаваліся гарадзішча і курганныя могільнікі. Бытуе меркаванне, што ў 948 годзе хавалі там воінаў радзімічаў, якія загінулі ў бітве з войскамі ваяводы кіеўскага князя Владимира Воўчы Хвост. А паводле пісьмовых крыніцаў Васькавічы вядомыя з 1555 года як сяло ў прапойскай воласці Вялікага княства Літоўскага і з'яўляліся на тыя часы дзяржаўнай уласнасцю. Вядома, што напрыканцы 19 стагоддзя тут меліся хлебазапасны магазін, заездны дом. Пазней адкрылася казённая вінная крама, царкоўна-прыходская школа, працаваў млын. Схаплю топор, да за ім удагон, схаплю топор, да за ім удагон, да за ім, да за ім, да за ім удагон, да за ім, да за ім, да за ім удагон. Мой муж, работехонький, мой муж, работехонький, работал, работал, работехонький, работал, работал, работехонький. Вунь зноў да нас цыганка, людцы добрыя. Здаецца, кашу бабіну нясе, а? Дедом. Здаецца мне, гэта я твою кашу, баба, нашла. Точно ты, цыганка, кажаш? Да. Хустка то хустка моя. А что в Гляди. той хустцы маешь? Гляди. Ой, ну, видать, моя каша. Твоя? Ой, точно моя каша. И что ж ты хочешь, цыганка, за кашу? Позолоти ручку за гэту кашу. Віртуальна мяняем адлегласць паміж Васькавічамі Слаўгарадскага раёна і сталіцай. І яшчэ крыху пра галоўных дзеючых асобаў абраду хрэсьбіны. Гэта, без сумневу, бабка-павітуха, якая і прыносіла з сабою асноўную рытуальную страву — бабіну кашу. Каша гэтая перажывала шэраг самых розных прыгодаў. Яе і кралі, і, кажучы сучасную моваю, выстаўлялі на аўкцыён, але завершылася ўсё нязменна. Кашаю аддзялялі ўсіх прысутных. Нам жа самы час падсілкавацца іншаю ежаю, пацікавіцца з рухамі, што адбываюцца ў працэсе надання другога жыцця народам народжанай песні. Завітаем да кампазітара Сяргея Сухамліна і спявачкі Вікторыі Алешка. Ой, что у лузе на дубочку, там сидели, ой, два голубочки. Все хорошо у нас здесь и бэки. Видишь, мы с тобой, у нас, кстати, с тобой голоса сливаются, заметила, да? Да, вообще красота просто, отлично. Здорово, получается очень так атмосферненько. Хорошо, скажи, пожалуйста, вот сейчас весна, девушки весной любят ярче. Ты какой стиль одежды предпочитаешь? Такой яркий, либо такой деловой? Ну, я, конечно, больше люблю спокойный, удобный. То есть это джинсы, это кроссовки. Сегодня, конечно же, на программу я пришла такая вот в рубашечке. Ну, в жизни я так не хожу. Отлично, но мы любим тебя всякой, и даже если ты будешь в casual, не в casual, вот, я знаю, что многие мужчины хотели бы быть рядом с тобой, но не каждый этого достоин. Зато твой вокал достоин нашей песни, и мы продолжаем с тобой записывать. Третий куплет у нас. Кумок, клади червонец, наша каша буде. Ой, малайшинка, колькі грошей ёсць. Моя каша. Кумова каша. Але ж Моя каша. Ой, Не, наша каша. наша Цыганочка. каша. Моя каша. Ой, Не, моя каша. каша кума. Німім перший для нашага немаўляткі, каб ён быў здаровы. Зараз падымайце разам з гэтай смачнай бабінай кашай. І раз, Два, три. три! Ой, добры у мяне кумок! Малайчына, з першага разу ў цябе атрымалася. А, мой кумок. Так. А зараз, даражэнькія, вось гэты чарапок сёння салодкі. Мы ускладзём вось гэтай дзяўчыне, каб яна была добрай кумой. А вось гэты чарапок нашаму куму, каб і ён быў добрым кумам. Дзякуй. Астатнія пакладу гэтыя чарапочкі на чырвоны куточак, каб сустрэцца нам усім у наступны гадочак. А зараз, бабулечка, частуйце, калі ласка, сваёй смачнай кашай усіх гасцей. Начинаем все в кружочку, руки вниз у живот. А теперь такие врачи берут на студентки плечи. А теперь, как не сгубиться, треба локтем присадиться. Пусть влево, обратно. Только вправо, деликатно. Мы працягваем знаёміцца з гісторыяй колішняй вёскі, а цяпер аграгарадка Васькавічы, што непадалёк ад Слаўгарада. Так у 30-е гады сяляне уступілі ў калгас, які немудрагеліста называўся таксама Васькавічы. Былі тут пабудаваныя і школа, і бібліятэка, а ў 1953 пачаў дзейнічаць радыёвузел. Вёска была радыёфікавана нават раней, чым усім правялі электрычнасць. На паўвостраве Ханка ў Фінляндыі ёсць магіла лётчыка-героя Савецкага Саюза капітана Алексея Антоненкі, які нарадзіўся ў 1911 годзе ў Васькавічах. Пожалуйста, господари, хата для нас тесно. Может, мы поедем у корчму? Вы немаўлятка нарадзілі, а мы Хрысцілі! будзем яго разам гадаваць ды даглядаць. Паехалі з намі! У дарогу! Отлично, именно то, что нужно было. Это вот, ты знаешь, вот как изюминка на торте. Отлично, все получилось супер. Слушай, ну спасибо тебе большое за участие. Скажи, пожалуйста, чем ты занимаешься дома в свободное время? Ну, я сейчас, конечно же, как и все, много всего уже дома переделала, что-то, какие-то завалы разгребла. Начала больше читать. Это тоже, я считаю, хорошее. Поешь дома одна? Пою, конечно, и дома, и в машине пою. Всегда пою, и вам пою. Отлично. Мы завидуем твоим соседям, всем, кто с тобой рядом. И спасибо тебе большое за участие в программе. Получилось замечательно. Я думаю, понравится обязательно нашим телезрителям, так же, как понравилось сегодня это мне. Спасибо, Сергей, спасибо огромное. Вось вы і сталіся сведкамі аднаўлення даўнішняй народнай песні, нашага гасцявання на хрэсьбінах у Васькавічах Слаўгарадскага раёна. Давайте ж ацэнім, як загучыць цяпер «Ой, што ў лузе», дзякуючы намаганням кампазітара Сергея Сухамліна і заслужанай артысткі Рэспублікі Беларусь Вікторыі Алешка. І, канешне, я прызначаю вам спатканне роўна праз тыдзень. Паедзем у Вузлу Мядзельскага раёна каштаваць тамтэйшую вясельную яешню. Да таго ж усе прагныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. А я вас чакаю. Ой, ну не в лузі. Ой, што не в лузі. Ой, што у лузе на дубочку там сядзелі, ой, два галубочкі, там сядзелі, ой, два галубочкі. Ой, лузе, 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 ой, два галубочкі. Ой, лузе, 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 ой, два галубочкі. Ой, што не в лузі. Ой, што не в лузі. Ой, яны сядзелі, не пілі, не елі, падняліся ў гору, у неба паляцелі, падняліся ў гору, у неба паляцелі. Ой, што ў лузе, лузе на дубочку, там сядзелі, ой, два галубочкі, там сядзелі, ой, два галубочкі. Ой, яны ляцелі борам, даліною, гаварылі самі ды паміж сабою. Ой, як цяжка, цяжка нежанатым жыць, ой, яшчэ й хуже, ды каго любіць. Ой, яшчэ й хуже, ды каго любіць. Ой, што ў лузе, лузе на дубочку, там сядзелі, ой, два галубочкі, там сядзелі, ой, два галубочкі. Ой, што не в лузі. Ой, што не в лузі. А ще й хуже, хуже, як хто каго любіць. Хлопец дзеўку словамі, словамі галубіць. Прыгалубіць хлопец, як маці дзяціну, а пасля сушыць, як вецер быліну. А пасля сушыць, як вецер быліну. Ой, што ў лузе, лузе на дубочку, там сядзелі, ой, два галубочкі, там сядзелі, ой, два галубочкі. Ой, лузе, лузе, лузе. Ой, лузе, лузе, лузе. Ой, лузе. Нам вчера нас ругали, что ходите по ступенькам еще, чего вы через верх лезете? Вот и все. Не держится ухо это. Абсолютно. Все время вываливается. Они заходят, и вы просто вместе с ними сбегаете. Стой! Что дальше?